Колькі вы думаеце, у наступным годзе у нас будзе надзей, што Лукашенко знік? Пересядзеў Ельцына, пересядзеў Медведзева, пересядзеў Пуціна. Ёж зацікаўленасць. Вось мы памятаем, якая вакханалія была з курсам. Лукашенко паступова будзе сыходзіць. Ці адпусцяць кагосьці з палітзняволеных? Это вельмі кардынальная тэма. Рэжым таксама прыдумае яшчэ штосьці. Ты не ведаеш, што цябе чакае. Непарадак, неправільна гэта. Чорны лебедзь і незалежная Беларусь. Прывітанне, сябры, я Женя Сугак, і вы глядзіце апошні ў гэтым годзе выпуск «Мне таксама не падабаецца». Таму з паважанымі экспертамі мы вырашылі абмеркаваць, што нас чакае ў 2024 годзе. І сёння абмяркоўваецца на тэму, што чакае беларусаў у наступным годзе, ці злітуецца над намі 2024, будзе Зміцер Крук, навуковы супрацоўнік Бюрок, Валер Карбалевіч, палітычны аглядальнік Радыё Свабода і Ганна Любакова, супрацоўніца Atlantic Council. Што вы лічыце? У адной з перадач «Мне таксама не падабаецца» мы абмяркоўвалі пашпарт Новай Беларусі, вось гэты закон пра пашпарты, які быў там пару месяцаў таму прынят. І я пытала, а чаму ніхто з дэмакратычных сіл, ніхто з журналістаў, ніхто з аналітыкаў не смог прадказаць з'яўленне такога закону. Давайте паспрабуем прадказаць, пафантазіраваць наконт таго, якія яшчэ законы вось такога кшталту мы можам чакаць у 2024 годзе. Гэтым годам узмацніўся палітычны тэрор унутры краіны. І, што вельмі важна, улады прынялі шэраг заканадаўчых актаў, каб дастаць апазіцыянераў за межамі. Тут і канфіскацыя маёмасці, тут і заочныя суды, тут і вот гэта пашпартная гісторыя і так далей. Я магу спрагназаваць, што гэты палітычны ціск, гэты палітычны тэрор будзе працягвацца і наступным годам, таму што будуць выборы 25 лютага, адзіны дзень галасавання, мясцовыя выборы, выборы парламента. Ну і будзе падрыхтоўка к прэзідэнцкім выборам 25 года. То бок наступны год – гэта перадвыбарны год да прэзідэнцкіх выбораў. Таму чакаць змяншэння палітычнага тэрору не выпадае, хутчэй можна прагназаваць, што ён будзе ўсё больш жорсткім. А ўжо якія канкрэтныя формы ён прыме ў тым ліку заканадаўчыя, ну тут угадаць, мне падаецца, проста немагчыма. З 20, я думаю, па канец 22 года вельмі выразная пазіцыя цяперашняга рэжыму была такая, што вялікі ад'езд людзей з Беларусі гэта хутчэй рашэнне праблемы, а не праблемы. Гэта была наша, я маю на ўвазе і аналітычную супольнасць, і, магчыма, грамадскія арганізацыі, вось падыход, што улады ж павінны разумець, што гэта такі экзістэнцыйны выклік для краіны. Не, яны падыходзілі па-іншаму, яны лічылі, што хай не згодныя з'язджаюць, і гэта паляпшаюць палітычную ўстойлівасць. Вось зараз, калі праблема недахопу працоўных рук у шмат якіх галінах вельмі абвастрылася, і перш за ўсё медыцына яна навідавоку, яны асабліва у небуйных гарадах, у там невялікіх мястэчках гэта вельмі адчуваецца. Я думаю, што нейкія захады, каб паспрабаваць прывязаць людзей і знізіць вось гэты міграцыйныя стымулы, яны будуць увасабляцца ў якіясьці нарматыўна-прававыя акты. Ну, як прыклад, это уже адносна даўно было, вось гэтае пазбаўленне права на тэрміноўку ад вайсковай службы, калі ты навучаешся ў замежным універсітэце. Вось гэта я як прыклад магу прывесці. Гэта ўплывае на маладых людзей, якія думаюць вучыцца за мяжой, і вот штосьці падобнае ў гэтым рэчышчы гэтая тэма можа развівацца. Ну і некалькі словаў пра другі вось кардынальны напрамак, пра прыватны сектар. Чаму тут, мне падаецца, таксама будуць надаваць увагу?
Прыватны сектар, ён хоць значна перабудаваўся апошнія 1,5-2 гады ў сваёй дзейнасці і на Расію, но ён існуе ў тых варунках, якія ў Беларусі існуюць, і сёння не шмат магчымасцяў экспартаваць, там, напрыклад, у еўразвяз, таму што адбіваецца таксічная атмасфера, таксічнасць, якая створана для Беларусі ў цэлым, яна закранае, на жаль, і прыватны бізнес, які абсалютна не з'яўляецца мэтай нейкіх захадаў са стороны развітых краінаў. Але з пункту гледжання ўладаў ім трэба, паўтаруся, замкнуць на сабе прыватны сектар, зрабіць яго залежным ад таго, як яны б хацелі бачыць яго ролю, хутчэй у палітычным рэчышчы. І якасці аналогіі таксама мінулага года, это 22-го, прыклад быў, вельмі часта абмяркоўвалася забарона на продаж замежнымі кампаніямі сваіх актываў у Беларусі. І тады пераважна ў мас-медыях гэта трактавалася як такі наўпроставы выпад супраць прыватнага бізнесу. Я б сказаў, што гэта хутчэй была такая абарончая рэакцыя рэжыму, каб расійскі бізнес хутка не наскупляў гэтыя прадпрыемствы і замежны бізнес, які хоча сыходзіць, каб не напрадаваў свае актывы расійскаму бізнесу. Працяг такога кшталту логікі, дапускаю, мы таксама можам пабачыць у 24-м годзе. Апошняе, можа, літаральна 2 словы згадаю. Яшчэ кірунак я так ускосна закрануў. Паглыблення залежнасці ад Расіі. З аднаго, это вельмі кардынальная тэма. З аднаго боку, цяперашні ж рэжым свядома на гэтай ідзеі. Гэта фактычна была такая плата за тое, каб захавацца. Все гэтыя інтэграцыйныя карты, так званая паглыбленая інтэграцыя. Але я амаль упэўнены, што зараз з такой кароткатэрміновай логікай просто трымацца ў уладзе у мапе рызыкаў залежнасць ад Расіі яна пераходзіць на ступень нумар 1 і спробы неяк захаваць у розных сферах свой суверэнітэт, пазбавіцца гэтай залежнасці, яны таксама могуць маць месца. Гэта ўжо меншай ступені закранае дэмакратычныя сілы, дэмакратычна арыентаваную частку грамадства, але гэта таксама магчымы такі істотны тренд у 24-м годзе. Женя, я думаю, ты хутчэй так жартам задаеш гэта пытанне, і мы будзем разважаць і... Ты можаш жартліва адказаць, у нас сур'ёзныя адказы. Калегі ўжо распачалі такі досыць сур'ёзны фреймворк, таму мне давядзецца, напэўна, ў тым кірунку ісці. Я думаю, што, дарэчы, кажучы пра пашпарт, так, і пра гэта забарону консульскіх паслуг, мне падаецца, званочкі таксама былі, бо былі завочныя суды, былі гэтыя рэчы, што будуць адбіраць кватэры, так, маёмасць, плюс ёсць жа гэта ідэя забраць грамадзянства. Таму, магчыма, рэжым яшчэ пойдзе ў гэтым кірунку і, напэўна, пазбавіць яшчэ там рэшту гэтых консульскіх паслугаў, якія засталіся, магчыма, іх таксама больш не будзе. Зусім там нейкія яшчэ ёсць, некалькі пунктаў. Таму тут ёсць яшчэ, ведаеце, ёсць куды працаваць. Другая рэч, это, канешне, ўнутры краіны сітуацыя. Я згодная, што будуць нейкія міграцыйныя як это перашкоды. Памятаеце, калі быў ковід, увогуле было цяжка выехаць з Беларусі, бо наш беларускі ковід нельга было вывезці. Памятаем, так? Это было... Рэжым там прыдумаў цэлую гісторыю. Гэта было ж амаль усіх краінах, дзе быў ковід. Так не забарона на ўезд, а забарона на выезд. Трэба было даказаць, чаму ты едзеш за мяжу. Таму, магчыма, тут яшчэ будзе... Я тут крыху жартую, але, магчыма, рэжым таксама прыдумае яшчэ штосьці, каб не дапамагаць людзям выязджаць з краіны. Так? Напэўна, тут з'явяцца ідэі. І я думаю, мы яшчэ не размаўлялі пра інфармацыйную сферу. Я думаю, тут яшчэ таксама будуць нейкія ідэі, бо нядаўна ж з дронамі, так, вось гэта сітуацыя, што можна толькі як бы зарэгістраваным, як ІП, так, мець дроны, а людзі проста не могуць іх мець. Таму рэжым можа яшчэ пайсці ў тым кірунку і прыдумаць, што яшчэ можна забараніць. Плюс, я думаю, што сацыяльны пакет таксама будзе змяншацца, бо апошнія так змены, якія вось нядаўна зусім увялі, пра выплату пенсій і пра людзей і пра пансіянаты, так, і дамы-інтэрнаты і так далей. Я думаю, што вось этот сацыяльны пакет будзе таксама змяншацца і змяншацца. І тут рэжым проста будзе выдумляць таксама новыя рэчы, новыя ідэі, як яшчэ меней дапамагаць грамадзянам.
Добра. Ну, нічога добрага пакуль. Але, а што вы лічыце будзе з падтрымкай Лукашенка? У які бок яна будзе двигацца ў 24-м? Ці яна будзе расці, ці яна будзе наадварот змяншацца, ці яна астанецца такой жа, што будзе адбывацца з гэтым? Валер? Я думаю, что тут нечто моцна не поменяется, что недзе вось тое электаральнае статус-кво, якое ёсць сёння, яно застанецца, бо я не бачу нейкіх чыннікаў, якія могуць моцна памяняць. Ну вот міграцыя з Беларусі дастаткова масавая, пра што вось казаў Зміцер, гэта чыннік палітычны, гэта вымыванне з краіны праціўнікаў існага рэжыму. І гэты працэс улады не стрымлівалі дасюль сапраўды, бо гэта, так сказаць, умацоўвала тую сацыяльную палітычную стабільнасць, якую хацеў бачыць рэжым. Вось. І тут я не думаю, что нечто такое адбудзецца радыкальнае, што памяняе стаўленне беларускага грамадства да рэжыма, да Лукашенка. Сапраўды, некіх катаклізмаў эканамічных не прадбачыцца, здаецца. Вонкава-палітычныя чыннікі, ну, яны таксама ў пэўным сэнсе стабілізаваліся, і нейкіх рэзкіх пераменаў я б не чакаў. Ну, а калі так, то я думаю, што ступень падтрымкі Лукашэнкі, яна будзе прыкладна такой жа, як існуе сёння. І тут гэты працэс выбараў, які нібыта будзе адбывацца, наўрад ці паўплывае на гэта. Я трошки не тое, што паспрачаюся з Валерам, адыйду вось ад такога базавага сцэнарыя, які я згодны, што вось тое, што выкладае Валер, это такі самы імаверны на сённяшні дзень сцэнарый, але давайте трошки пафантазіруем. Галоўнае, што, ну вось я уже некалькі разоў публічна казаў, мне такая асацыяцыя з 24-м годам, і не толькі з 24-м годам, апошнім часам, напэўна, з 20-го году для серады для Беларусі з балотам, таму што ты не ведаеш, што цябе чакае, ты, ну, все схавана, і што под вадою, там, якая трасіна багна хаваецца, гэта до конца не зразумела, і напаткаць можаш все, што загодна. Пакуль ты там знайшоў нейкую сцежку, насціл пасярэдзіне балота, ты, здаецца, рухаешься, але няпэўнасць, ну, яна просто зашкальвае. І вось якія тут патэнцыйныя выклікі я бачу. Ну, я першае, што мне блізка эканоміку закрану. Насамрэч, калі мы кажам вось пра базавы сцэнарый, і мы у бюроку, вось, это, здаецца, канец кастрычніка, пачатак лістапада, мы наш макраэканамічны прагноз на 24 год выклалі на сайце, так, там можна пабачыць лічбы, што 24 год у тэрмінах дабрабыту, у тэрмінах заробках, ён будзе плюс-мінус падобны на 23, такі інерцыйны, я бы его назвал, рост заробкаў, рэальных заробкаў будзе адбывацца. Але нават у гэтым базавым сцэнарыі, гэта першае, амаль непазбежны ў 24 годзе інфляцыйны ўздым. І гэта нават цяперашні рэжым засяроджвае на гэтым увагу, хоць яны вось гэтым 713 пастановай спрабуюць з гэтым змагацца, і вакруг яе прапагандысцкую кампанію ствараюць. Я думаю, між іншым, што менавіта прапагандысцкая кампанія вакол гэта пастановы, гэта першасная мэта. Але галоўная думка тут, што інфляцыя, то бок рост цэнаў, гэта зноў стане на парадку дня пунктам, ну, для домашніх гаспадарак нумер 1. Это традыцыйна такое найбольшае хваляванне ў Беларусі. Гэта не тое, што кардынальна разбурыць падтрымку цяперашняга рэжыму персанальна Лукашэнкі, але гэта заўсёды быў чыннік, які уплываў. Другое, тут ужо больш важна, вяртаючыся да мае аналогіі пра балота, што сцэнар на 24 год можа кардынальна адрозніцца ад базавага. Вось як Валер уже казаў, калі гаворыцца аб прагнозах, базавы сцэнар это звычайна тое, што самае верагодна, але адметнасць вось гэтай сітуацыі няпэўнасці ў тым, што і іншыя сцэнарыі, яны таксама, іх верагоднасць вельмі высокая. На 24 год я б зусім не выключаў вельмі істотных праблемаў эканамічных. Я не кажу, што вось
зараз, напрыклад, як там у 10-м напярэдадні валютнага крызісу 11-го, іх з высокай ступенню імавернасці можна прадказаць, але чыннікі для разгортвання нейкай вельмі праблемнай эканамічнай сітуацыі яны ёсць. Таму верагоднасць высокая. І гэта можа быць яшчэ такім важным фактарам, які паўплывае ў тым ліку на палітычную падтрымку. Ну і апошняе, што ўзгадаю, вось вяртаючыся да маёй тэзы пра тое, што ўлады будзе непакоіць растучая залежнасць ад Расіі, менавіта з іх пункту гледжання захавання сваёй палітычнай устойлівасці. І вось тут, ну, гэта я ўжо па-дылетанцку, не мая сфера, як мне падаецца, важны фактар у падтрымцы рэжыма для якой часткі грамадства больш важным з'яўляецца падтрымка менавіта Лукашэнкі і вось гэтай мадэлі БССРаўскай Беларусі умоўна, а для каго першасным з'яўляецца падтрымка рускага свету. І калі ў 24-м, што я дапускаю, адбудзецца нейкае разыходжанне вось гэтых трэндаў, што Лукашенко, магчыма, будзе шукаць неяк магчымасці адмежавацца вось ад істэрыі рускага свету і неяк пазбавіцца ад, не тое, што пазбавіцца ад залежнасці, знізіць ступень паглынання Расіі Беларусі, вось гэтая частка, для якой рускі свет гэта галоўная, якая арыентуецца перш за ўсё на рускі свет і падтрымлівае Лукашэнку, таму што ён ідзе ў ногу пакуль вось з тым, што ім падабаецца, вось гэтая частка можа адкалоцца. Ну, гэта на дадзены момант не самы імаверны сцэнар, але б я гэта прынимаў да ўвагі. Ну, можа, яшчэ толькі дадам да гэтага, што зноў жа мы, напэўна, усе глядзім, сочым за Чатам Хаус і даследаваннямі, якія яны робяць. І мы ведаем, мы бачым, што стаўленне да вайны, яно, ў прынцыпе, не змяняецца. Так? Яно грамадства палярызаванае, соцыум палярызаваны, вось, але, канешне, ёсць гэты падзел, але цягам вось апошняга года ён, в прынцыпе, не змяніўся. Таму у гэтым плане, бо ёсць гаспадарка, так, рост коштаў, які людзей хвалююць, і тут, канешне, могуць быць пэўныя там удары для іх, яны могуць людзі нейкім чынам змяняць, да, змяніць там сваё стаўленне ў нейкай ступені. Але калі казаць пра вось гэтыя такія пертурбацыі больш звязаныя з вайной, то, напэўна, тут не будзе зменаў, хіба што нешта адбудзецца, і гэта нейкім чынам ужо паўплывае там Беларусь, можа быць нейкім чынам уцягнутая больш ці не, мы не ведаем, так? Вось, тады толькі тут будуць, напэўна, змены, але вось у цяперашнім сцэнары гэта ніяк фактычна не ўплывае на змены настрояў сярод беларусаў. Мне падаецца, аб гэтым сёння шмат экспертаў ва ўсім свеце кажа, што верагодны пераход у такі зацяжны стан вайны, што, магчыма, інтэнсіўнасць баявых дзей яна знізіцца і проста вайна перайдзе, ну, там параўноўвае часам вось з араба-ізраільскім канфліктам там у 90-е і 2000-е, да, перыядычных такіх вспышак, але што, магчыма, вось баявыя дзеянні такія, як ёсць сёння, яны заціхнуць. І галоўнае, это я зноў ж такі не сцвярджаю, кажу, што верагоднасць, на мой погляд, даволі істотнага, на жаль, перахода вайны ў такі стан. І вот што гэта азначае для Беларусі, на мой погляд, гэта кепская навіна, таму што, памятаеце, уже, напэўна, за апошнія 1,5 гады прыжыўся такі тэзіс, Святлана Ціхановская не раз яго выказвала, што калі у Еўропе будзе паставаць новая жалезная заслона, вельмі важна, каб Беларусь апынулася вось па бок добра. Вось чаго я баюся, што для Беларусі гэтая жалезная заслона, калі такі сцэнар з вайной будзе ажыццяўляцца, што гэтая жалезная заслона, яна будзе станавіцца ўсё больш такой відавочнай і жалезнай. Так, вось гэта будзе фонавая праблема, якой я вельмі апасаюся ў 24-м годзе. Я яшчэ адну хочу один сценар проговорить, связанный с президентскими выборами ў России. Я думаю, што вось гэтае рашэнне Пуціна ісці на выбары, у якім мала хто сумняваўся, стала ўжо апошняй псіхалагічнай перашкодай дзеля таго, каб Александр Лукашенко балатаваўся на прэзідэнцкіх выбарах 25-го года. Калі вот глядзець на ўсю гісторыю кіравання Лукашэнкам, то для яго была вельмі важна падтрымка Расіі падчас прэзідэнцкай кампаніі. Былі выпадкі, калі быў канфлікт, і гэта было вельмі балюча, хваравіта для Лукашэнкі, і таму ён заўсёды хацеў заручыцца падтрымкай Масквы, Крамля у сваім жаданні зноў стаць прэзідэнтам.
Я хочу нагадаць, што пасля 2020 году фактычна падчас перамоваў у Сочы і Пуцін, і Лаўроў казалі, што перад Беларусью стаяць праблемы, канстытуцыйная рэформа, датэрміновыя выбары. То бок Расія падтрымала Лукашэнку ў крытычныя дні пратэстаў 2020 года з умовай, што Лукашенко паступова будзе сыходзіць. І менавіта пад свой сыход Лукашенко памяняў канстытуцыю, прыдумаў для сябе новую пасаду кіраўніка ўсебеларускага народнага сходу, перацягнуў туды паўнамоцтвы прэзідэнта і парламента і менавіта планаваў узначаліць гэтую пасаду, ну а прэзідэнта каго-небудзь іншага. Вайна Расіі супраць Украіны абнуліла фактычна ўсе гэтыя абяцанні, і цяпер Лукашенко, я думаю, нікуды сыходзіць не будзе, а будзе займаць две пасады прэзідэнта і кіраўніка ўсебеларускага народнага сходу. І вот калі б цяпер Пуцін не пайшоў на выбары, ну, па нейкіх прычынах, я не ведаю, здароўе, напрыклад, да, то для Лукашэнкі, ну, некая такая, ведаеце, псіхалагічны бар'ер быў бы, каб ісці на выбары 25-го года, бо, бачыце, перасядзеў Ельцына, перасядзеў Медведзева, перасядзеў Пуціна, ну, як бы непарадак, неправільна гэта. І у Крамлі на гэта паглядзелі б, як бы, ну, не вельмі добра. Ну, а цяпер, калі Пуцін ідзе, апошняя псіхалагічная перашкода знятая, і ў мяне, напрыклад, няма ніякіх сумневаў, што Лукашенко пойдзе на прэзідэнцкія выбары 25-го года. Ну, калі са здароўем усё будзе ў парадку, зразумела. Это уже 25-й год. Да. Поехали далее. Да, кампанія будзе ідці 24-го. Так. Добра, мы размаўлялі пра адносіны з Расіяй, пра патэнцыйныя адносіны з Расіяй, якія будуць у наступным годзе. А што з Захадам? Бо Лукашенко же падае нейкія сігналы Польшчы час ад часу. І вось калі, як Валер казаў, і Зміцер тоже, але словамі Валера пра тое, што Лукашенко можа захацець адгарбаць ад гэтага Тытаніка, у які бок ён будзе адгарбаць? Ці будзе палепшыцца адносіны з Захадам, ці не палепшыцца? Што вы лічыце? Калі ласка, Валер, я пасля вас. Пакуль я не бачу нейкіх перадумоваў, каб адбылася некая нармалізацыя адносін з Захадам. І тут я гляджу, што з абодвух бакоў пакуль асаблівага жадання няма, потому што, скажам, попыт і прапанова яны настолькі не супадаюць, што цяжка ўявіць, што можа пачацца некі разрядка, кажучы тэрмінам халоднай вайны. Захад ставіць перад Лукашенко пытанні, калі яны будуць вырашаны, то Захад гатоў адмяняць санкцыі. Гэта спыніць падтрымку Расіі ў яе вайне супраць Украіны, гэта не дапамагаць Расіі, гэта вывесці расійскія войскі. Ну і внутрыпалітычныя праблемы, спыніць рэпрэсіі, вызваліць палітзняволеных, ну і ўвогуле пачаць, так сказаць, унутрана-нацыянальны дыялог унутры краіны. Я лічу, што ні адно з гэтых пунктаў Лукашенко выканаць сёння проста не можа. І таму на сённяшні дзень нейкіх сер'ёзных перадумоваў дзеля таго, каб пачаць сер'ёзны дыялог, я не бачу. Іншая справа, што па нейкіх дробных пытаннях там можна дамовіцца, там адчыніць яшчэ адзін пераход памежны там паміж Беларусю, Польшай, Беларусю і Літвой, ці не адчыніць. Вот эта праблема сапраўды можа быць вырашаная. Ці, я не ведаю, скараціць колькасць мігрантаў, якія атакуюць межы. Это таксама ў пэўным сэнсе Лукашенко можа, і на гэта ў пэўным сэнсе могуць зарэагаваць суседзі, каб зрабіць некія крокі таксама насустрач у плане тых жа самых памежных пераходаў, но не больш.
Дякую. Так, Зміцер, тут як би кажеш, що мені треба зараз Я можу викликати, як у школі. Ні, я думаю, що не треба. Абсолютно згодна. Так, я думаю, што зашмат вось гэтых зараз пунктаў трэба Лукашэнку зрабіць, каб сапраўды прывяло да нейкіх такіх зрухаў, каб да нейкіх зменаў. Безумоўна, ўсё можа быць, ён можа раптам настолькі захацець палепшыць адносіны з Польшчай, што вызваліць пачобута і сапраўды зробіць нейкія такія крокі добрасуседства, ведаеце, у дачыненні Польшчы, бо яны ўжо і Белту перавялі на польскую мову, і агулам такі адбываюцца розныя сігналы. Канешне, я не думаю, што Лукашенко вызваліць пачобута, але калі гэта адбудзецца, можа быць, гэта сапраўды неяк паўплывае. Адзінае, што новы польскі ўрад, гэта людзі, якія ўжо мелі дачыненне з Лукашэнкам, гэта і прэм'ер Туск, гэта і міністр замежных справаў Радослаў Сікорскі, і гэта не наіўныя людзі, гэта не новыя палітыкі, якія думаюць, што яны зараз зменяць Лукашэнку. Як часам такое бывае, што прыходзяць палітыкі еўрапейскія там ці іншыя замежныя да ўлады і думаюць, што вось мы зараз папрацуем, і Лукашенко зменіцца. Я думаю, што ў выпадку вось з новым польскім урадам такого не будзе. Але, ну, зноў жа, тут, ведаеце, это такі сцэнарый, які можна трымаць у галаве. Я яшчэ вось падумала над... Мне падаецца, вось это парламенцкія, агулам адзін дзень галасавання, так, парламенцкія лакальныя мясцовыя выбары, ёсць зацікаўленасць імі, так, з боку замежнікаў, з боку развязу прыватнасці. Я чула ад некаторых парламентароў еўрапейскіх, што, ну, вось, мы ж чакаем, што будзе. Ёсць вось гэта, і тут трэба, конечно, тлумачыць, што не трэба спадзявацца, што там беларусы выйдуць на пратэстах і так далей, бо это можа, ведаеце, здэматываваць, да, некаторых палітыкаў бок кшталту, ага, беларусы не пратэстуюць, значыць, яны пагадзіліся. Таму я думаю, тут трэба тлумачыць, што вось тут нічого не змянілася, у сэнсе там трор працягваецца ў Беларусі, і гэта не значыць, што беларусы палюбілі Лукашэнку. Гэта прадстаўленне еўрапейцаў, так. Другая рэч, гэта Вугоршчына, якая працягвае, там, і міністр замежных справаў ездзіць у Менск. І чаму гэта важна, бо Вугоршчына будзе кіраваць, як бы, кіраўніцай, да, краінай, як это, старшынства мець у еўразвязе ў наступным годзе, другой палове. І таму тут могуць быць пэўныя рэч, нейкі івент, так, бо это не то, што раптам штосьці зменіць палітыку развязу, але тут хутчэй пра тое, што могуць быць нейкія івенты, як, напрыклад, гішпанцы арганізоўвалі вось літаральна апошнія паўгода, куды запрашалі дэмакратычныя сілы, Ціханаўскую, а калі будуць вугорцы, можа быць, яны прыдумаюць раз запросіць кудысьці кагосьці, напрыклад, ад рэжыму, так? Это я ўжо тут фантазую зараз, але пра тое, што ёсць, ну, як бы такая, там, можа быць, невялікі шанец, да, што штосьці такое можа адбыцца. Калі ж казаць там пра амерыканцаў, я не думаю, што амерыканцы будуць істотна змяняць палітыку. Адзінае, хочу заўважыць, бо мы часта кажам, трапляем вось эту пастку, што вось там ніхто не хоча размаўляць з Лукашэнкам зараз, так, ніхто не размаўляе, і таму палітвязняў не вызваляюць. Але гэта неправда, і варта проста разумець, што гэта публічная абсолютна інфармацыя, былы шаржэ штатаў, так, ЗША ў Беларусь. Ён акурат, ён ездзіў у Беларусь, ён размаўляў з МЗС, ёсць выхады таксама на адміністрацыю. Вось, і гэта як бы размовы працягваюцца, і кантакт ёсць. Палітвязням проста Лукашенко не вызваляе, таму што ён не хоча, так, няма ў яго дастаткова матывацыі да гэтага, каб рабіць гэта цяпер. Але пра тое, што кантакты ёсць у еўрапейскіх дыпламатаў, еўрапейскіх урадаў і амерыканскіх таксама з рэжымам, гэта як бы такі статус-кво, так, гэта не нейкая таямніца. Зміцер. Перадаю слово табе. Я зусім трошкі дадам па гэтаму пытанню, а цалкам з калегамі згодны, што нейкага істотнага перафарматавання адносінаў з Захадам чакаць абсалютна не варта, для гэтага, ну, няма перадумовы ад слова зусім. Адзінае, што я тут дадаў, з боку беларускага рэжыма, я думаю, што не будзе далейшага такого мэтанакіраванага спальвання мастоў. Але яны, на жаль, амаль усе ўжо спалены, але тыя нешматлікія, якія засталіся, вось я думаю, што тое, што ўзгадваю, дапускаю пераасэнсаванне, не факт, што яно перайдзе ў дзеянне, а пераасэнсаванне вось свайго становішча ў адносінах да Расіі, і тое, што жаданне затармазіць гэтую інтэграцыю і вось пайсці ў іншы бок яно ёсць. Я аб гэтым амаль упэўнены. Праблема ў тым, што Валер казаў, што вось інструментаў для гэтага няма, і ў гэтай абдымкі самі сабе яны завялі настолькі шчыльна, што выйсці як з гэтага вялікае пытанне. Але вось хаця б маючы на ўвазе гэтую засцярогу, я думаю, што свядома паліць тое, што засталося,
перастануць. Вось гэта важная рэч. І яшчэ адказваючы на другую частку вашага пытання, у які бок грэбсці рэжым захоча, ў кітайскі, калі коротка. І хочуць яны туды грэбсці даволі даўно. І я б сфармуляваў так, што для цяперашняга рэжыма мая інтэрпрэтацыя, як яны ў замежнай палітыцы сваю стратэгічную задачу, мне падаецца, фармулююць, гэта атрымаць нейкі, я б нават выкарыстаў слова стратэгічны патранаж ад Китая. Для іх гэта была б досыць важная супрацьвага гэтаму расійскаму уплыву і магчымасць неяк адбараніцца ад Расіі. Але пытанне тут з боку Китая. У мяне, вось шчыра кажучы, няма разумення інтарэсаў Китая. До 2020 года у мяне гэта разуменне плюс-мінус было, чаму Китаю в пэўнай ступені цікавая Беларусь. Нельга сказаць, што это там нейкі стратэгічны саюзнік был, але пэўная ўвага звярталася і нават шматлікія эканамічныя інструменты гэта перарастала. Ці ёсць гэтая цікавасць зараз? Тое, што мы назіралі вось у 2020, 2022, 2023 годзе, яна істотна знізілася. Але вось апошнія кантакты, ці ёсць там нейкая глеба, ці аднаўляецца гэтая нейкая глеба, шчыра вось до конца сам не разумею, я лічу гэта важным пытаннем. Тое, што беларускі бок хоча гэта, адназначна. А вось ці ёсць такая ж абаюдная зацікаўленасць з боку Китая, тут у мяне вялікія сумневы. Калі раптам ёсць, то вось грэбсці ў бок Китая будуць вельмі актыўна. Я хацеў бы тут паспрачацца. Я не ўяўляю сабе, якім чынам Кітай можа быць некай супрацьвагой, альтэрнатывай вялікай залежнасці ад Расіі. Тут непараўнальны і аб'ём эканамічных сувязяў, і аб'ём эканамічных датацый, які ідзе з Расіі там праз льготныя цэны на нафту і газ. Хіба ўсё гэта Кітай можа замяніць? Кітай не можа ніяк перашкодзіць, скажем, некімі дзеяннямі Расіі, і калі Расія захоча, так сказаць, замахвацца на беларускі суверэнітэт. Ніякім чынам Кітай тут дапамагчы не можа. Вось таму Кітай это хутчэй, я не ведаю, піараўскі чыннік, псіхалагічны чыннік для самого Лукашэнкі, які можа паказваць і расказваць, бачыце, я вон самім Кітаем, а Кітай жа гэта монстр новы, так сказаць, і так далей. Вось, но далей гэтага наўрад ці справа пойдзе, тым больш, сапраўды Зміцер казаў, што цяпер, калі Беларусь страчвае паціху свой статус транзітнай дзяржавы, свой статус некага такога лагістычнага хаба для Китая, і не толькі для Китая. Цікавасць да Беларусі з боку Китая змяншаецца, скажем так. Трошки паспрачаюся з Валерам. Давайте патлумачу, што маю на ўвазе. Глядзіце, ёсць шэраг такіх канкрэтных эканамічных інструментаў, на які як мне здаецца, цяперашні рэжым хацеў бы разлічваць. Па-першае, маршруты пастаўкі калійных угнаенняў зараз яны пераважна ідуць праз Расію, выкарыстоўваючы расійскія парты. І гэта вось адзін з шматлікіх інструментаў залежнасці ад Расіі. Калі б, фантазірую зараз, калі б Кітай неяк больш выразна праявіў сваю зацікаўленасць стабілізацыі гэтых маршрутаў, каб вывесці іх з-пад кан'юнктурнай залежнасці і там усталяваць больш трывалыя нейкія пагадненні доўгатэрміновыя, што беларусы могуць выкарыстоўваць гэта парты, гэта было б вельмі спрыяльна. Таму што зараз Беларусь у гэтым дачыненні закладнік такой палітычнай кан'юнктуры ў Расіі і кан'юнктуры цэнаў. А як Кітай тут можа дапамагчы? Я не вельмі разумею. Напрыклад, дапускаю, што можа вярнуцца 10 гадоў таму на парадку дня стаяла ўдзел Кітая ва ўласнасці Беларуськалія. Калі там, напрыклад, 20-30% Беларуськалія прадаецца Кітаю, то Расія ўжо мае справа ў пастаўцы калійных угнаенняў не наўпрост толькі з Беларусі, а тут ужо ёсць кітайскія інтарэсы. А чапаць кітайскія інтарэсы, Расія па іншых для яе ўжо прычынах, яна будзе не столь вольна, як у дачыненні да Беларусі. Другі вельмі важны чыннік, што ён вельмі просты, грошы можна его сказаць. Фактычна Расія для Беларусі апошнія 3 гады, вось ёсць такі эканамічны тэрмін крэдытор апошняй інстанцыі. Акрамя Расіі сёння знешнія сродкі для Беларусі недасяжныя нідзе.
атрымаць магчымасць хаця б перакрэдытоўвацца ў Кітаі, як гэта было до 2020 года, для рэжыма гэта вельмі важна. Так, я пагаджуся, бо тыя два інструменты, якія я назваў, яны не параўнальны з маштабам падтрымкі ад Расіі. Так, я тут цалкам з вами згодны. Але гэта, ну, хаця б кропля ў моры, гэта лепш, чым нішто. Гэта я не кажу, што кардынальна ўраўнаважвае, але трошкі так супрацьвагу стварае вось гэтай залежнасці ад Расіі. Але апошняе, вось што я маю на ўвазе пад жаданнем атрымаць стратэгічны пратэктарат. Штосьці падобнае, каб з гэтага, вось з тых прыкладаў, што я прывёў, каб з гэтага вырасла ўжо нейкі такі палітычны дах, палітычная падтрымка, напрыклад, кшталту, якая праявілася ў дачыненні да Казахстана ў пачатку 22-го года. То бок, зноў жа такі, я кажу, это мае інтэрпрэтацыі, мае фантазіі, але як у рэжыма гэта жаданне можа будавацца, што давайте пачнем вось з такіх вельмі асязальных эканамічных інструментаў, а далей са спадзяваннем, што ў выпадку чаго Кітай за нас заступіцца, замовіць словечка. Пакуль гэта фантазія. Ну, як мне падаецца, у гэтым кірунку па меншай меры разважанне ёсць. І я цалкам згодны, тут пытанне, ці патрэбна гэта Кітаю. Одна рэпліка. Кітайскія крэдыты трэба вяртаць, а расійскія можна не вяртаць. Можна іх адтэрмінаваць і рэструктурываць на які загодна час. В этом розніца паміж крэдытамі расійскімі і кітайскімі. Ёсць больш важная рэч, што Кітай не прэтэндуе на паглынанне Беларусі, Расія прэтэндуе. І расійскія крэдыты можна адтэрміноўваць менавіта па гэтай прычыне. Таму, разумеючы вось гэтую небяспеку, я думаю, разбавіць расійскі ўплыў, хаця б разбавіць кітайскім, а у аптымальны, у ідэале стварыць паўнавартасную супрацьвагу, гэта не падаецца для рэжыма варта. Мне ж падаецца, вонкавыя межы, так, Беларусі таксама тут важна, бо пакуль Беларусь мае статус транзітнай тэрыторыі, таксама цяжэй зачыніць межы, так, скажам, вось, і гэта можа быць яшчэ адзін дадатковы інтарэс. Але можаце спрашацца, Валер. У якім эканамічным стане ў наступным годзе будзе звычайны беларус? У сэнсе коштаў, у сэнсе заробкаў, у сэнсе працоўных месц, ці паменшыцца колькасць працоўных месц, ці збяднеюць рэгіёны, напрыклад. Бо вось ты казаў пра інфляцыю, але Лукашенко ж намагаецца стрымаць кошты, як усе мы бачылі. Так чаго чакаць звычайнаму беларусу? Я вярнуся да сваёй аналогіі з балотам, тое, што мы можам не бачыць шмат рызыкаў, ну, мы іх плюс-мінус разумеем, што за яны, але вось наколькі яны актуальныя, з якой імавернасцю яны могуць выбухнуць, вось гэта пакуль не бачна. Калі на хвілінку іх вынесці за дужкі і што так дапусціць, што эканоміка будзе развівацца плюс-мінус у падобных варунках да 2023 года, яны тым не менш будуць пагаршацца, я зараз пра гэта скажу, але не адбудзецца кардынальнага пагаршэння сітуацыі, перш за ўсё ў знешнім гандлі, то ў гэтым выпадку, ну, беларуская эканоміка, яна працягне стагнаваць. Тое, што фактычна адбываецца апошнія 10 гадоў, і па ўзроўню ВУП, калі мы на яго глядзім як на галоўны паказчык, гэта будзе вельмі-вельмі павольны рост, я мяркую, дзесьці бліжэй да нуля, але, ну, верагодна, дадатная лічба будзе, але гэта будзе азначаць вяртанне да ўзроўня ВУП 21 года. Зноў жа такі няма асабліва чым хваліцца. У дачыненні да заробкаў, ну, тут дыягназ трошкі лепш. Гэта будзе, хутчэй за ўсё, рэальнай заробкай маю на ўвазе больш істотная лічба, таксама не на парадак, але там 1, 2, 3% яны могуць прырасці, і галоўная прычына тая, што мы ўжо закраналі міграцыя, таму што гэта вельмі істотна адбіваецца на рынку працы, і вытворцы яны вымушаны падвышаць заробкі. Мы недавно праводзілі апытанку малого сярэдняга бізнесу, это рэгулярна тое, што робіць Бюрок. Праблема нумер 1, якую адзначаюць, это першы раз за ўсю гісторыю апытанак яна выйшла на нумер 1, гэта недахоп працоўных рук. То бок на рынку працы гэта вельмі такая важная праблема, і гэта будзе спрыяць трошкі вышэйшаму росту заробкаў. Але вось на гэтым, напэўна, плюс-мінус добрыя навіны ў мяне сканчаюцца. Нават у гэтым базавым сцэнары будзе ісці пагаршэнне знешняга гандлю, таму што, напрыклад, на расійскім рынку, на якім неблага сябе беларускія вытворцы адчувалі апошнія 1,5 гады, сітуацыя будзе пагаршацца, і ў сувязі з тым, што будзе інтэнсіфікавацца канкурэнцыя, напрыклад, кітайскія вытворцы туды больш актыўна заходзяць,
І таксама цэнавыя суадносіны, яны зараз уже гуляюць не на карысць беларускіх вытворцаў. Апошні год сітуацыя была адваротная, але яна ўжо некалькі месяцаў як пачала пагаршацца, і ў 2024 годзе гэта стане больш відавочна. Ну і галоўны нават у гэтым базавым прагнозе галоўны такі праблемны фактор — гэта інфляцыя. Вось тое, што ты кажаш, што іх же цэны імкнуцца стрымліваць, так, імкнуцца стрымліваць, але напрыканцы 22-23 гэта было рабіць адносна прасцей, таму што, ну, зусім так утрыруючы, выкарыстоўвалі, як цяперашнія ўлады любяць сказаць, фінансавы тлуш назапашаны вось у перыяд добрай кан'юнктуры напрыканцы 22 году. Але фінансавы тлуш фірмаў, перш за ўсё прыватнага сектару, у меншай ступені дзяржаўнага сектару. Але дрэнная навіна, што гэта фінансавы тлуш амаль уже поўнасцю знік, і адпаведна далей пастанова 713 яна будзе нашмат больш шкоды наносіць эканоміцы, яна падставіць перад шматлікімі вытворцамі дылему ці пагаршаць асартымент, ці наогул адмаўляцца ад паставак, ці падвышаць цэны. Таму нават калі яна хутчэй за ўсё будзе працягваць дзейнічаць, нават у гэтым выпадку я думаю, што ўлады яны будуць больш скрозь пальцы глядзець на ось гэтую пастанову і дазваляць падвышэнне цэнаў у рамках яе, то бок інфляцыя яна падвысіцца, ну, вось дыяпазон до 10%, гэта зноў жа такі, калі ўсё кардынальна не пагоршыцца. Але самае апошняе і ў той жа час самае галоўнае, вось з чаго я пачынаў, што рызыкаў, колькасць рызыкаў, ну, яна проста зашкальвае, і прадумовы дзеля таго, каб адбыўся некантралюемы выбух інфляцыі, напрыклад, ці істотныя ваганні абменнага курсу, яны таксама вельмі моцныя. З-за чаго гэта можа здарыцца? Ну, перш за ўсё, калі абрынецца экспарт, перш за ўсё два галоўныя сталпы — калійныя ўгнаенні і нафтапрадукты. Яны шмат у чым сёння заснаваны на палітычнай падтрымкі Расіі, на спрыяльнай цэнавай кан'юнктуры. А гэта ўсё можа змяніцца. Гэта такі калос на гліняных нагах, які, ну, вось у адзін момант можа абрынуцца, і гэта амаль моментальна адаб'ецца і на абменным курсе, і на цэнах, і на ВУП. Таму, калі вось гэта абрынанне не адбудзецца, будзе атмасфера падобная на 23, але горш. Гэта самы аптымістычны сцэнарый. Межаў для негатыўных адмоўных сцэнароў, на жаль, не бачу, таму што вось такой сітуацыі няпэўнасці, нявызначанасці яны могуць атрымаць такі ўжо характар некантралюемы, калі адна праблема, яна цягне за сабой іншую. Вось прыкладна так, на жаль, непразмерна аптымістычна, але вось як гэту бачу сітуацыю сёння. Это зусім не аптымістычна. Непразмерна, ты ж звярнула увагу на гэтае слова. Ну, добра, а да якой адметкі вы думаеце можа дайсці максімальны ў 24 годзе курс, бо для беларусаў гэта заўсёды мела такое сакральнае значэнне? Мне падаецца, што беларусы за мяжой, нават мы вас жартавалі, што даже тыя, хто жывуць у Еўропе, ўсё роўна ў долары, ўсё у галаве ў даляры перакладаюць, да. Адразу пасля пачатку вайны я такую тэзу высунуў, што абменны курс страціў берагі. Што я маю на ўвазе, што вось калі экспарт і весь знешні гандаль, ён трымаецца на такіх хісткіх падмурках, вось тое, што я ўзгадваў, там нафтапрадукты, калійныя ўгнаенні, вось на сённяшні дзень іх аднавілі амаль фактычна да перадваеннага ўзроўню, але гэта вельмі ненадзейна. Ён у любы момант можа знікнуць. І іншыя артыкулы экспарту, вось тое ж узгадваў Расію, у іншыя краіны СНД, яны таксама на даволі ненадзейным падмурку і лагістычна, і ў плане цэнавай канкурэнтаздольнасці знаходзіцца. І вось калі са знешнім гандлем адбываецца пагаршэнне, яно цалкам верагодна можа адбыцца, для курса гэта будзе азначаць шок. Наколькі шок? Вось тут, на жаль, што я кажу, берагоў не мае. Прыкладна. Калі мы допустим, вось як это было красавік, травень 22 году, калі і калійныя ўгнаенні і нафтапрадукты яны там праселі больш чым удвая, там калійныя ўгнаенні нават болей. Ну, вось мы памятаем, якая вакханалія была з курсам, што ён там, ну, ўжо лічбы не ўзгадаю, наколькі на максімуме ён заходзіў, ну там, здаецца, больш за 50% абесцэнення. Тут яшчэ вельмі важна, што, як я казаў, інфляцыйны
дэвалюцыйныя працэсы яны могуць пачаць жыць сваім жыццём. Калі гэтаму не будуць ніяк супрадзейнічаць, напрыклад, Нацыянальны банк, а яго ў гэтым выпадку можа проста не ставаць інструментаў гэтаму супрадзейнічаць, далей гэта можа разгортвацца, і тут гэта просто непрадказальна. Вось гэта я і маю на ўвазе, калі кажу аб нейкіх некантраляваных выбухах. Гэта уже не зусім аналогія з 2011 годам, але ў пэўнай ступені падобна. І што яшчэ важна для абменнага курса, яшчэ две рэчы. Першае, я лічу больш верагодным у наступным годзе все ж такі праблемы пачнуцца з інфляцыяй. Вось інфляцыя за сябой можа пацягнуць курс, таму што гэтыя две рэчы яны вельмі шчыльна, сувязь між імі вельмі шчыльная. І тое, што вось узгадваў спадар Валер, яшчэ праблемы могуць прыйсці з Расіі, таму што расійскі рубель, яго курс таксама на вельмі хісткім падмурку сёння знаходзіцца, і тое, што мы відавочна ўвосень бачылі, што ён можа вельмі хістацца, і гэта з адноснай раўнавагі можа выбіць і беларускі рубель. Таму, вось як і ў першай частцы скажу, аптымістычны сцэнар, дэвальвацыя, абесцэнення курса да 10%. Гэта аптымістычны, але, як кажуць, але гэта недакладна, што імавернасць таго, што будзе горш, яна даволі істотная. Пасля выбараў Расіі, так, можа быць, таксама нейкія з рублём сітуацыя, якая у сваю чаргу правядзе да пагаршэння сітуацыі з беларускім рублём. Так, згоден. Там зараз яго умацавалі у значнай ступені праз дырэктыўныя метады, і так, гэта таксама вельмі ненадзейна. Пасля выбараў ўжо можна, у прынцыпе, развязваць рукі. Да. Абсолютно. Давайте крыху размаўляем пра беларусаў замежжа. Што вы лічыце, як ёсць жа нейкае зараз там напружанне з відамі на жыхарства ў Літве, мы все гэтыя навіны бачылі, чытаем, што камусьці не прадляюць від на жыхарства і гэтак далей. Вось гэтае, і ёсць беларусы замежжа, якія ў Польшы, і ў Польшы зараз ужо будзе новы ўрад, і ёсць новы ўрад. Як гэта паспрыяе на беларусаў замежжа, беларусаў Польшчы, бо Польша заўсёды падтрымлівала апошнія вось гэтыя з 20-го года асабліва падтрымлівала беларусаў, беларускія дыаспоры. Што вы лічыце, як гэта, ці гэта зменіцца, ці не? Першае, калі мы кажам пра міграцыю з Беларусі, тыя, хто яшчэ застаюцца ў Беларусі, яна безумоўна запаволіцца. І вось галоўнае тое, што Ганна казала, гэта гатоўнасць іншых краінаў прымаць. З боку Беларусі, это, конечно, уже амаль год таму, здаецца, у сакавіку гэтага года мы рабілі вось у рамках нашага даследавання домагаспадарак, мы задавалі пытанне, ці ёсць у вас намер з'ехаць. Я магу па памяці уже такія дакладныя лічбы паблытаць, але вось тыя, хто адказваў, што так, я маю дакладны намер, уже здзяйсняю нейкія дзеянні ў гэтым кірунку, там была істотная лічба, калі пераводзіць гэта вось на маштаб усёй краіны, там, магу памыліцца, можна знайсці на сайце, больш за 100 000 людзей, вось калі такую праекцыю рабіць шла. То бок жаданне яшчэ есть, але ўсё роўна гэта ўжо не тыя маштабы, што былі ў 21-22 асабліва годах, і плюс гэта будзе абмяжоўвацца вось з таго, што міграцыйная палітыка трохі пераглядаецца, тое, аб чым калегі казалі. Другі тренд, я думаю, што Польша, яна будзе ўсё больш выкрысталізоўвацца як самы галоўны. Гэта і так сёння фактычна галоўная лакацыя для беларусаў, але будзе такая, я б сказаў, рэлакацыя рэлакантаў яшчэ маць месца, часткова з Літвы, і пакуль мне цяжка казаць аб нейкіх лічбах, но вось мы недавно, там у нас было мерапрыемства для беларускіх бізнесаў у Літве. Вось некалькі казалі аб такіх намерах, якія выспелі літаральна за апошнія некалькі месяцаў, аб рэлакацыі Польшы. На такім побытавым узроўні таксама перыядычна аб гэтым чую. Плюс сюды ж трэба дадаць яшчэ беларусы з Грузіі. Ўжо выніку непасрэдна таго, што з дакументамі ёсць праблема легалізавацца ў Грузіі на больш працяглы тэрмін. Цяжка, яны таксама вось асноўным кірункам рэлакацыі абіраюць Польшу. Таму ось крысталізацыя Польшы і больш кірункаў, Польша як галоўны кірунак гэтай рэлакацыі, я думаю, гэта стане больш явна. І ў гэта дадае, вось трошкі калегана казала пра Польшу, дадам, мне падаецца, у польскім урадзе, прычым і ў мінулым, і ў гэтым, гэта, я б такі сказаў, плюс-мінус кансэнсус у палітычных элітах, яны даволі спрыяльна глядзяць на беларускую міграцыю. Яны, перш за ўсё, праз акуляры, праз оптыку
рынку працы праз такія эканамічныя рэчы на гэта глядзяць, і улічваючы, што дэмаграфічны адмоўны тренд абсалютна для ўсіх краінаў цэнтральнай усходняй Еўропы уласцівы. Вось Польша бачыць якраз такі ў беларусах, прычым у першую чаргу яны вось для іх беларуская эміграцыя гэта такі самы, я б сказаў, пажаданны механізм, як можна гэты тренд крыху нівеляваць. На украінскую эміграцыю там узнікае вось палітычныя пытанні пэўныя, там і гістарычныя, культурныя і так далей. А вот да беларускай міграцыі, тое, што я асабіста чуў там на розных канферэнцыях, воркшопах ад польскіх эканамічных ведомстваў, абсалютна, паўтаруся, вось там незалежнасці ад палітычных поглядаў, што яны вельмі спрыяльна ставяцца да беларускай міграцыі. Ужо крыху на пачатку перадачы Валер абмаўляўся пра тое, што адлігі нам чакаць не прыйдзецца ў 2024 сэнсе рэпрэсій і палітзняволеных. Але калі крыху разгарнуць гэты тэзіс, ці наколькі павялічыцца аб'ём гэтых рэпрэсій, памер гэтых рэпрэсій, ці яны застануцца прыкладна на гэтым узроўні, ці будуць людзей так жа, як зараз, пачкамі забіраць з іх працоўных месц, іх дамоў, ці адпусцяць кагосьці з палітзняволеных? Што ў гэтым сэнсе? Я не чакаю зменшэння рэпрэсій, але можа быць некія трохі іншыя тактычныя захады ўладаў. Вось глядзіце, апошнім часам, калі мы кажам пра некія зачысткі, пра некія хапуны, калі прыязджаюць у нейкі горад ці на некае прадпрыемства, людзей хапаюць. Калі раней іх проста садзілі і на суткі, і па крымінальным артыкулам кодекса, то цяпер я гляджу, ўсё абмяжоўваецца тым, што іх прымушаюць на камеру сказаць некія рэчы на карысць рэжыму і, ў прынцыпе, адпускаюць значная частка. Это хутчэй некая такая, ведаеце, прафілактычная праца напярэдадні вот этой выбарчай кампаніі, ці тых жа назіральнікаў, якія былі на выбарах 2020 года. Вот іх запрашаюць, да іх прыходзяць, іх проста папярэджваюць, што вы ж глядзіце, каб нічога падобнага не рабілі цяпер. Так што адліга атрымліваецца? Это не адліга, а маштаб вот гэтых зачыстак, ён павялічваецца. У шырыню павялічваецца. Але што тычыцца як бы глубіны, пакуль я бачу, што не ўсіх тых, да якіх прыходзяць, адразу як бы хватаюць і цягнуць у кутузку. Вось. Калі казаць пра колькасць палітзняволеных, думаю, што яна будзе расці, нават з улікам таго, што значная частка людзей уже адсядзелі свой тэрмін і будуць выходзіць, але бачыце, што атрымоўваецца. Па некаторых прыходзяць па другому колу. Зноў спрабуюць на іх прычапіцца, і гэта такі механізм выціскання іх за мяжу, наколькі я разумею. То бок чалавек, які адсядзеў, яму проста кажуць: звальвай адсюль хутчэй, бо таму, што спакойнага жыцця тут табе не будзе. А навошта, выбачайце, Валер, навошта яны іх выціскаюць за мяжу, калі яны потым пытаюцца, намагаюцца праз камісію па вяртанню іх вярнуць? Это, ведаеце, камісія па вяртанню, это, ведаеце, такая, што называецца, іншадумства в адной галаве. Калі з аднаго боку камісія, функцыі якой садзейнічаць таму, каб людзі вярталіся, а з іншага боку склад яе такі, што гэту функцыю яна выканаць не можа. І да таго ж тыя прыклады, калі там людзі праз камісію вярталіся, іх усё роўно судзяць, яны абсалютна як бы не садзейнічаюць таму, каб гэтая камісія выконала сваю функцыю. Я думаю, што калі эту камісію стваралі, то там быў як бы канфлікт розных ведомстваў. Там эканамічнае ведомство хацела стварыць некія ўмовы, каб людзі вярталіся, а сілавікі
запужалі Лукашенко тым, што калі яны вернуцца, яны зноў тут учыняць рэвалюцыю, як у 20-м годзе. Ну і таму нашлі нейкія кампрамісы, які насамрэч кампрамісам не з'яўляецца, і фактычна эта камісія сваю функцыю не выконвае, і я, шчыра кажучы, сэнсу і далейшым існаванні не бачу. Вось, хаця, ну, ведаеце, па інерцыі, магчыма, што яна яшчэ на доўгія годы будзе працаваць, але без вялікага коэфіцыенту карыснага дзеяння для ўладаў. Мне падаецца, лагічным было б чакаць, што, зразумела, да выбараў будзе пік рэпрэсіі, можа быць, пасля выбараў штосьці... А пасля выбараў пачынаюцца новыя кампаніі выбараў 25-го года, намнога больш важная для ўладаў. Згодная, але мы зараз бачым, што сапраўды там рэпрэсіі так пару дняў таму 130, падаецца, вобшукаў, ператрусаў, так, 140 знешым арышту маёмасці, калі казаць пра сябраў Коордынацыйнай рады, і не толькі, агулам дэмакратычных сілаў. Вось, таму, як бы, ўсё роўна, гэта пэўнае нарастанне ідзе. Можа быць, нейкі час пасля выбараў стане трошачкі спакайней, але, канешне, згодна, што пасля ідуць прэзідэнцкія выбары, новая кампанія і новыя выклікі. Вось, адзінае, я думаю яшчэ, што будзе, прынамсі тое, што я чую зараз ад людзей унутры Беларусі, вось гэта, як это штрафы, напэўна, так за данаты. Мне падаецца, таксама гэты тренд будзе працягвацца, бо там ужо нейкія таксама растуць гэты коэфіцыент. Калі ты заданаціў столькі, то зараз штраф у цябе яшчэ вышэйшы. То прынамсі тое, што я чую, безумоўна, я тут не магу пацвярджаць, тому што это небяспечна для людзей. Яны, конечно, не будуць ніякіх распісак мець і так далей. Это цяжка пацвердзіць, але такія вось ёсць сігналы. Но мне падаецца, інфармацыйная прастора будзе звужацца і звужацца. Вось гэта таксама будзе нейкі такі тренд. Яны будуць старацца адлавіць, напэўна, яшчэ хтосьці там застаўся, і гэтага будзе яшчэ меней. То, што мяне турбуе, так вось, як журналістку, медэкспертку. І вось больше, напэўна, цэнзура будзе таксама нарастаць. Я уже думала, што гэтая перадача не можа стаць яшчэ больш дэпрэсіўнай, але глядзіце-ка, змагла. А мы ў цёмным усе, бачыце, акурат, у нас усё такое. Не дамаўляліся, але як адчулі. Калі пачынаецца хваля рэпрэсіяў, далей вось гэта рэпрэсіўная сістэма, яна пачынае жыць ужо сваім жыццём. І проста іх згарнуць вось так па камандзе, гэта вялікі выклік, і калі вось я ўжо з гісторыі кажу, калі гэта адбываецца, гэта не толькі спыненне рэпрэсіяў, гэта звычайна, ну, такі свядомы крок дыктатараў на тое, што перайсці да некага новага этапу. І вось перадумоў для гэтага новага этапу ў 24-м менавіта годзе пакуль не шмат. Адзінае, гэта я ўжо зноў ж такі такія экстрэмальныя сцэнары там з верагоднасцю да 10% сыходжу. Вот тое, што я ўзгадваў, калі раптам цяперашняя ўлада пабачыць, што настаў спрыяльны момант для таго, каб адмежавацца ад Расіі, ну вось гэта можа быць адной з сюжэтнай лініі згортвання рэпрэсіяў, але тады для іх вялікі выклік, што рабіць вось з галоўнымі актарамі гэтых рэпрэсіяў. Гэта таксама з тым тое, чым сутыкаліся все рэпрэсіўныя рэжымы, што трэба ж кагосьці знайсці вінаватага хаця б фармальна і неяк зрабіць перастаноўку. Ну, іншае, зноў ж такі, з вельмі нізкай верагоднасцю на наступны год, калі штосьці адбудзецца, што падарве магчымасць падкантрольнасці рэжыму наогул усёй сітуацыі. Ну, таксама вось тое, што мы абмеркавалі, пакуль перадумоў для гэтага не шмат. Ну, калі ўжо шукаць нотку пазітыва, вось звычайна аб такіх перадумовах для таго, каб все перавярнулася з ног на голову, іх звычайна не адчуваюць. Яны звычайна неспадзявана для ўсіх з'яўляюцца, і вось, як кажуць, чым больш дэпрэсіўныя аналітычныя каментары, ну, это мы ж рацыянальную такую плынь, тым, магчыма, больш высокая верагоднасць таго, што нешта зусім непрадказальнае можа адбыцца. Таму мы так і дэпрэсівым зараз. Так добра, перамагаем. Штосьці адбылося. Што тычыцца таго пытання, што рабіць з некімі знакавымі фігурамі, якіх, ну, можа небяспечна выпускаць. Ну, я думаю, што якраз тут пытанне простае: пасадзіць у машыну, давесці да мяжы, як Ціханаўскую, і, так сказаць, вон ідзі туды, і ўсё. Ніякіх праблем.
Мне, дарэчы, ведаеце, дадам тут цікава размаўляць з замежнікамі, журналістамі, якія сочаць за Расіяй, і яны кажуць, што вось Беларусь, то, што адбываецца ў Беларусі, пасля адбываецца ў Расіі. Вось затрымліваюць адвакатаў, зараз у Расіі таксама падобная тэндэнцыя, так? Это як бы такія актуальныя зараз для Расіі рэчы. Зразумела, што палітвязні і гэтак далей, да, то, што спачатку разгон пратэстаў палітвязні, пасля той самай у Расіі, але... Вось Маша порвала пашпарт, а потым Навальны вярнуўся ў Расію. Так. Ну вось, і таму тут яшчэ мне тут няма ніякай высновы абсалютна да тэмы, пра якую мы кажам, але яшчэ цікава вось гэта паралель, так, то, што ўсе глядзяць на Беларусь, як такі, ведаеце, што будзе ў нас, то будзе там. І калі казаць ужо пра вываз, уже не ведаю нават ці такое магчыма вываз палітвязняў, улічваючы, да, што яны зараз без... это ввогуле да чаго вела, насамрэч, ёсць тут ідэя. Пра інкамунікаду, так, пра тое, што зараз людзей трымаюць без сувязі, мы нават не ведаем, што з імі, і таксама і з вядомымі палізняволенымі, так, і з палітыкамі, і з Віктарам Бабарыкам, і з Марэй Калеснікавым, Сергеем Ціханаўскім. І той зараз самае фактычна адбываецца ў Расіі з Навальным, так, бо яго пераводзяць там у іншую турму, таксама з ім знікла сувязь. Вось гэта, бачыце, паралельнасць, да, гэтых падзеяў таксама цікавая. І кажучы пра вось гэта, да, ці ёсць тут надзея, вось мне цікава, ці сапраўды там будзе як бы яшчэ пагаршэнне стану палізняволеных, бо, ну, лагічна, напэўна, на жаль, гэтага чакаць, што таксама будзе нейкае пагаршэнне. Ну, там яшчэ ёсць куды рухацца, так, скажем, тыя ж самыя інаагенты, іх аб'яўляюць інаагентамі, ставяць клеймо, ну, але ў турму пакуль як бы не садзяць, в адрозненне ад Беларусі. Так што у іх яшчэ ёсць куды рухацца. Удачы, да, кажуць. Ну что, дорогие шановные сябры, депрессивные эксперты, давайте паспрабуем напрыканцы падумаць аб нейкім рэальным пазітыве, рэальным, які можа з намі здарыцца ў 2024. Давайте нейкую надзею. Ну, мне, кстати, вот так даже падабаўся, міцер, твой аргумент про тое, што вось тое, што ўсё так дрэнна, зараз можа азначаць, што хутка ўсё будзе добра. Ну, але што добрага, вось у нас есть такая рубрика «Ужо лепш», мы зараз яе абмяркуем, што добрага можа здарыцца з намі ў 2024 годзе, з намі, з беларусамі і з нашай краінай, з Беларусю. Ну, самае галоўнае, што можа здарыцца, гэта некі такі, можа, не чорны лебедзь, а светлы лебедзь, да, прыляціць, то бок некія нечаканыя падзеі, якія прагназаваць проста немагчыма, а вось яны могуць проста здарыцца, да. Ну, вось спалучэнне нейкіх абсалютна розных чыннікаў, якія нечакана сыходзяцца ў адну кропку і выстрэльваюць, як тое адбылося ў 2020 годзе з тымі ж пратэстамі, якіх ніхто не чакаў, яны раптам узарваліся. Ну, не ведаю, тут цяжка мне нават рабіць нейкія прагнозы. Ну, самае відавочнае, гэта што ўплываць будзе на Беларусь, увогуле на рэгіён, гэта вайна ва ўкраіне. Это безумоўна, і тут магчымы самыя розныя сцэнарыі, у тым ліку вельмі спрыяльныя для Беларусі. Ну і самае галоўнае, я думаю, што Беларусь захавае незалежнасць, бо тут вельмі вялікая сіла інерцыі, якая ўжо, так сказаць, 30 гадоў яна ідзе, і гэтую інерцыю паламаць будзе вельмі цяжка па шмат якіх прычынах, і ўнутрабеларускіх, і геапалітычных, і шмат такіх яшчэ. Дзякуй. Чорны лебедзь і незалежная Беларусь. Есть я на позитивные думки? Ну. Я думаю, што напэўна, то, што беларусы, хоць яны палярызаваныя так у дачыненні, там, каго яны падтрымліваюць, Расію ці Украіну, але ўсё роўна ёсць кансэнсус, так, то, што яны не хочуць, каб Беларусь удзельнічала ў вайне. Гэта не зменіцца, таму будзем лічыць гэта пазітывам.
трэба штосьці лічыць. Я думаю, што калі казаць зноў жа пра інфармацыйную сферу, безумоўна, там усё скукожваецца, змяншаецца і цэнзура, і прапаганда, і так далей, але ўсё роўна незалежныя медыа неяк знаходзяць магчымасць трапляць у аўдыторыю Беларусі. Хоць, канешне, колькасць людзей там знізілася і так далей, якая чытае навіны, агулам это, зрэшты, тэндэнцыя ва ўсім свеце. Але так ці нашай, я думаю, што гэта застанецца, бо рэжым не забароніць інтэрнэт, прынамсі, пакуль што. Вось, ці там YouTube, ці Instagram, бо гэтыя шляхі застаюцца. Я думаю, што гэта таксама важна для нас. І тут, насамрэч, шмат журналістаў, медыа, уласна, залежыць, як яны, у іхнай здольнасці трапляць да людзей, трапляць у эту аўдыторыю. І гэта, насамрэч, мы тут, і, зразумела, людзі, якія працягваюць займацца журналістыкай унутры краіны, нягледзячы на ўсё, мы гэта разумеем, і это выдатна. То бок, я думаю, што вось гэты фокус на інфармацыю, на разуменне, наколькі гэта важна, ён застаецца, і я ўжо зусім тут шукаю пазітыву, але я думаю, што сапраўды вось гэта дакладна пазітыўна, бо гэта такі прыярытэт для нас. 2 пакуль што. Я яшчэ падумаю пасля Змітра. Я літаральна некалькі словаў вось працяг думкі, што устойлівасць, магчымасць рэжыму кантраляваць сітуацыю, яна таксама на такім хісткім падмурку знаходзіцца. І вось калі мы хочам неяк абстрагавацца ад дэпрэсіўнасці, давайте на хвілінку паспрабуем сабе на іх месца паставіць і вось своеасаблівую карту рызыкаў паглядзець. Яна таксама вельмі такая пёстрая і шырокая. Напрыклад, тая самая эканамічная ўстойлівасць. Вось, як я ўжо казаў, яна пад вялікім пытаннем. Пра аднароднасць сістэмы я б не казаў. Яна пасля 2020 году, яна вельмі такая разрозненая. Вось ёсць тыя ведомствы, якія в асноўным адказныя з рэпрэсій, ёсць тыя, якія хочуць абстрагавацца ад гэтага. То бок я ні ў якім разе там не абіляю, я вось зараз свядома нават ад нейкіх этычных штукаў рэчаў адыходжу, але вось калі так прагматычна, што называецца, паспрабаваць глядзець, гэтыя псеўдаэліты, я не люблю іх называць элітамі, яны неаднародныя. Таксама там патэнцыйная лінія разыходжання ёсць, там далёка не ўсе фанаты рускага свету. Шмат для каго БССРаўская умоўна Беларусь, вось гэта аптымальны шлях, і як там з калегамі калісьці жартавалі, што ёсць неяўная партыя, давайте вернемся ў 2019 год, вось сярод чыноўнікаў, гэта па-ранейшаму папулярна. І калі вось штосьці, яшчэ да мапы рызыкаў тое, што Валер узгадваў, безумоўна, сітуацыя ва ўкраіне, наогул сітуацыя ў свеце, і калі штосьці здараецца, вось нейкі трыгер, вось все гэтыя патэнцыйныя лініі разлому, якія ёсць, якія існуюць, яны раптам могуць актывізавацца. А галоўны падмурак, это, я б сказаў, самае галоўнае, на што мы можам абапірацца, гэта стан беларускага грамадства, тое, што Ганна падкрэсліла. Ён па-ранейшаму у значнай ступені падрыхтаваны да таго, каб Беларусь рухалася і ў еўрапейскім кірунку, і ў дэмакратычным кірунку. Таму, калі вось гэты нейкі трыгер здарыцца, гэта ўсё можа адбыцца даволі хутка, але пытанне, што гэта можа быць за трыгер, ці можа ён здарыцца ў 2024 годзе. Не хачу вяртацца да дэпрэсіўнасці, як ты казала, але гэта цалкам магчыма, я б не выключаў такого развіцця падзей. Можа гэта адбыцца. Мне таксама падаецца, што вельмі пазітыўная рэч гэта беларускае грамадства. І то, як яно не мяняецца, не мяняецца горшы бок, не гледзячы на 3 гады рэпрэсій і 3 гады таго, што з імі адбываецца, з намі адбываецца. Я, можна, тады дадам, вось літаральна это ўжо працытую сябра, які вельмі класна сфармуляваў думку, што за апошнія некалькі соцень гадоў, там літаральна некалькі адмежкаў па 5, там максімум 10 гадоў можна знайсці, калі беларусаў не душылі ці звонку, ці знутры. І вось у гэтыя прамежкі часу беларусы дасягалі проста неверагодных там вяршынь, што это вось там, напрыклад, перыяд 20-х там і БНР,
русізацыя, пачатак 90-х, там, паўстанне Каліноўскага, можна, ну, паўстанне Каліноўскага, напэўна, трошкі у іншы бок трэба аднесці. Але, вось, вяртаючыся да тваёй аналогіі, што калі гэтае душылава, яно спадзе, грамадства, так, яно насамрэч дае вельмі шмат перадумоваў для спадзеваў на тое, што ўсё можа быць добра. Таму вось гэтая уласцівасць беларусаў, магчымасць адраджацца і вельмі хутка дэманстраваць супервынікі, якія вось у 14-19 годзе, якія ўсім сталі відавочны ў 20-м, гэта вельмі важны падмурак, якім нам трэба памятаць. Так, тут можна сапраўды падкрэсліць вось гэтую розніцу паміж Беларусію і Расіяй. У Расіі грамадства падтрымлівае Пуціна і падтрымлівае пуцінскі рэжым. Пра Беларусь гэтага сказаць немагчыма нават сёння пасля масавай эміграцыі, пасля жорсткага тэрору. У гэтым сэнсе сапраўды беларускае грамадства перарасло ўлады, перарасло рэжым, і тут гэты рэжым трымаецца фактычна на волі да ўлады аднаго чалавека. Ну, з аднаго боку, гэта вельмі важны чыннік, ну а з іншага ён, калі казаць у гістарычным плане, таксама даволі хісткі. І зараз наступную гадзіну мы прысвецім як бы ўсяму пазітыўнаму. Я яшчэ, ведаеце, хочу заўважыць адну рэч, бо мы звыкліся казаць, што ўсё так вось захад пра нас забыў, ужо ніхто не звяртае ўвагі на Беларусь, так ужо яна знікла з павесткі. Безумоўна, менш увагі з аб'ектыўных прычынаў, бо ў іншай краіне наша суседняя ідзе вайна, і там шмат іншых выклікаў, безумоўна, ёсць у свеце, так, Беларусь не адзіная краіна ў свеце, у якой праблемы, але ўсё роўна, паглядзіце, увага ёсць, так, можа быць у меншай ступені, але пэўныя рэчы адбываюцца, так, і ёсць і пэўныя пазітыўныя рэчы, як стратэгічны дыалог з Злучанымі Штатамі, Зміцер быў часткай яго, як іншыя, як супраца з Еўразвязам ці з Радай Еўропы і гэтак далей. Таму тут таксама адбываюцца пазітыўныя змены, якія паўплываюць на Беларусь нават сёння, так, бо гэта ўсё роўна сувязі і там падтрымка, якая таксама дапамагае людзям унутры, хоць гэта цяжэй, канешне, адчуць. Вось, але гэта таксама ёсць, і гэта пазітыў. Дзякуй вам, калегі, было вельмі з вами цікава і прыемна паразмаўляць і натхняльна, нягледзячы на тое, што нам не прыходзіцца ждаць шмат чаго добрага ў наступным годзе, але ўсё ж такі ёсць пазітыў, і мне гэта падабаецца. Дзякуй і жыве Беларусь. Дзякуй. Сябры, дзякуй, што даглядзелі да канца гэты выпуск. Пішыце ў каментарах, чаго менавіта вы чакаеце ад наступнага года. З Новым годам і жыве Беларусь!